різних кутках Європи живуть тролі і циклопи, пікси, нікси, чарівниці. Їх усіх не полічить. А на заході у сході стоять у парку і у саді журботні гіпсові лісовички. Подорожжі на навальничній хмари. Несі нас, хмара, бо нам потрібна мікстура, яка вилічить лісовичков. Сьома серія. Хустка Брауні. Пікулік тут на дворі у клеточку. Почекаю, я зараз віддам. Гэта такая краіна, Шотландія. Тут не толькі на дворі, тут усё у клеточку. Вось, наприклад, спадніці. Прадід казав, що тут усе у їх ходять. Як гэта і дядькі так само? А чому яны не носяць нагавіцаў? А? Відаць, на нагавіцу трэба больш матэрыялу, чым на спадніцу. Яны эканомныя. Папросту. Гурок ля ракі Клайд. Тут трэба шукаць хустку брунаціка. Правда, Ягіня? Якая смешная назва? Брунатік. Гэта мясцовы дамавік. Насамрэч яго завуць Брауні, бо ён ходзіць у карычневай вопратцы. А Браун па-ангельску гэта карычневы. У нас ёсць люстра гномаў з Чэхіі, луска Нікса з Нямеччыны, гузік Лятуса з Францыі, смехапечыва Кабаўтара з Галандыі. Яечкі, з якога боку дарогі ён едзе? Эй, осторожней, ты трапишь у аварию. Супокойся, Освирок, не выхиляйся, Ягиня, тормози. Что написано на той шильде? Ложек и сняданок. Что такое? Гэта гатель? Я бачу его, он там, на чемодане. Леді Стар, правда? Ага. Що він виробляє? Ви одна управляєтеся у гэтым замку? Ні, разом з мужем. Ви наведаєте виставу каштовності у нашій ратуші? Я чула, що там покажуть некий великий брильянт. Ні, виставу я пропущу. Спадарення Стар, запрошую вас у рецепцію. Сніданок подаємо ад 8. Дякую, я о 7 з'їду. О, безбілетний пасажир. Ну і шум. Сподіюся, гэта не Освірок так гарэзіць. У мене засталося тільки одно життя. Поїхали. Дурная гульня. Я вже третій раз тут розвалююся. Гэта ж лесавічок з маёй гульні. Эй, пачакайце. Сабака брэша, вунь у тым пакоі. Ды ну, ніхто не здагадаецца. Гэта другарадны замак-гатэль. Сюды і кульгавы сабака не зазірне. Вядома, што паспею.
Ты знайшов купца на гэтую блискотку? Выдатно. До завтра. О! Шеймас, сядай рабіць урокі. Руфус, тихо. Іди погуляй. Вось табе палка. Які прыгожы. О, мама! Мама! Куды б яго схаваць? Ну так, выдатная хованка. Яна замкнула мяне на ключ. Мама, я сапраўды бачыў таго малога чалавечка і істоту з палак. Яны ляцелі на хмары. Шеймас, ты зноў гуляў на камп'ютары замест таго, каб рабіць урокі? Прызнавайся. Апорт! Чаму шатландскія тэр'еры такія брахлівыя? Быў скрадзены брыльянт, што меў стаць аздобай выставы каштоўных камянёў і галоўнай цікавосткай заўтрашняга свята. Злодзей абышоў сістэму сігналізацыі, зрабіўшы падкоп дыяметрам у 20 сантыметраў. Той злодзей, відаць, быў вельмі малы. Ага, дапамажы мне перанесці вазон. А цяпер паслухаем дудароў з гурак. Тата грае ў радыё. Ай-ой, вазоны. Ну што за псіна? Ён злавіў нейкую яшчарку. Ну і бардак. Пайду зраблю пад вячорак, а ты прыбяры аскепкі, добра? Добра. Галду-юду. Га? Ты чаго, не бойся, я лесавічок з Польшчы. А гэта ягіня. Ага, якраз. І зноў нейкія з маёй гульні выскралі брыльянт. Які брыльянт? Што ты? У нас тут місія, як у Джеймса Бонда. Мы шукаем хустку Браўні. Навошта вам мая хустка? Для дегіпсатара, га? Чакай, мой каменьчык. Я цябе пратру, каб лепей свяціў. Я тут не буду сядзець да канца серыі. Кажаш, хустка. Я 100 гадоў яе не бачыў. Я вам раскажу. Было гэта так. Твой пра-пра-пра-пра-дзядуля напаў на замак тваёй пра-пра-пра-бабулі. Яны сустрэліся, гэта было ў вунь тым пакоі на другім паверсе, каб дамовіцца пра капітуляцію. Ну і 2 пасвараныя кланы злучыліся. Але хустка знікла. Ягіня, місія прапала. Няма хусткі, няма свірка. Ягіня! Май дарлінг, глянь, як цудоўна рэалізуецца твая ідэя. Супер камуфляж. А свірак гэта той чырвоным? Ён мой малодшы брат. Ён трапіў сюды на капелюшы гэтай... Вось такой вось. Ну ладна, у мяне ідэя, хадзіце. Першая гэта вось... Сціхні, Руфус. У мяне разваліцца галава праз твой лай. На пазіцыі. Пацук! Чакай! Што
Что вы вырабляете? Пацук! Гэта стародавняя мэбля. Поможите! У нашем замку няма пацукоў. Шеймас, за уроки. Становится горача. У-ху-ху-ху! Дорогу проклятой души! Где бриллиант? Хопить гэтых выбрыков. Асвирок, я тут! Братик Лари! Отдавай бриллиант. Бриллиант? А гэта той малый злодей. Поможите! Зловила. Эй, наперед, Шотландия! Вось тебе, баба! Пацук! Дякуючи вам, бриллиант вернется на экспозицию. Наш Брауни, лесовички и Яхиня так само допомагали. Выдатно тебе разумею, мой сын так само увесь час гуляя на компьютеры. Ну, знайшлася, после стольких годов. Вы уже ведаете все, чем я на крышу снимается у поветры. Вядома, вы можете ее забрать. Супер! Не усе шотландцы скупердяи. У нас хустка брунатика. Теперь наперед у Испанию сдобудем стушку дуэнде. Бачыш, спадничка ў клетку, прадзядуля меў рацыю. Я б надзеў нешта даўжэйшае.